Старшыня гомельскага аблвыканкама Владзімір Дворнік правёў сустрэчу з надзвычайным і паўнамоцным паслом Славацкай Рэспублікі ў Беларусі Йозефам Мігашам. Пасольства Славацкай Рэспублікі пастаянны ўдзельнік гомельскага эканамічнага форуму. Падчас сустрэчы Йозефа Мігаша з Владзімірам Дворнікам размова ідзе аб прыцягненні славацкіх кампаній да рэалізацыі сумесных праектаў на тэрыторыі нашай вобласці. Апрача таго, выказваецца зацікаўленасць у далейшым гандлёва-эканамічным супрацоўніцтве і нарошванні ўзаемнага тавараабароту. Зараз асноўнымі партнёрамі Славацкай Рэспублікі з'яўляюцца беларускі металургічны і рэчыцкі метызны заводы, рэчыца дрэў і гомельская птушкафабрыка. Крэдытныя сродкі славацкіх банкаў прыцягваюцца для фінансавання такіх маштабных праектаў, як будаўніцтва цэха для вытворчасці сыроваткі ў хойніках і правядзенне пусканаладачных работ на прадпрыемстве «Мазырскія малочныя прадукты». Значная ўвага падчас сустрэчы была ўдзелена таксама будаўніцтву на тэрыторыі вобласці сучаснага прадпрыемства па дрэваапрацоўцы і пастаўках у Славакію звадкаванага газу. И, конечно, мы откровенно сказали, что эта продукция основном будет вывозиться на западный рынок. Вам надо зарабатывать валюту, нам надо зарабатывать валюту, вам надо, чтобы были регулярные хорошие налоги. Во-вторых, у вас есть завод по обработке жизненного газа. Так надо договориться без посредников. Откровенно хочу сказать, и это и губернатор, и я подчеркиваю, без посредников, чтобы цена была хорошая, и чтобы ее можно было продавать, реализовать на наших рынках в Центральной и Западной Европе за хорошую цену, и чтобы заработали. И вы, как поставщик в нашу страну и продавец хорошей продукции, основной продукции, то есть сжиженного газа, и мы, как реализатор на нашем рынке.